як страшна мне не ўбачыць болей вочы, у якіх плывуць хмурынкі даўніх дзён. І сорам ваш жаночы і дзявочы разгубленасць маю бярэ ў палон. І сорам ваш жаночы і дзявочы разгубленасць маю бярэ ў палон. Сябе, як той агонь патухлы грэю, лаўлю з трывогай кожны сумны ўздых. Ці ўводмала, ці іду, а ці старэю, што хочацца абдымкаў маладых. Ці ўводмала, ці іду, а ці старэю, што хочацца абдымкаў маладых. Мне вашага паўслова дастаткова, каб я згубіў развагу і спакой. І галава моя ў пятлю гатова, развязанаю вашаю рукой. І галава моя ў пятлю гатова, развязанаю вашаю рукой. Свой лёс цяпер нялёгка перайначыць, я хоць надзею кволую тулю. Дазвольце слухаць вас, дазвольце бачыць, дазвольце не спяшацца ў пятлю. Дазвольце слухаць вас, дазвольце бачыць, дазвольце не спяшацца ў пятлю. Каб аднойчы, это сам нават не маю такую пэўную, як это сказаць, это кніжка ці гэта альбом такі з рамансамі. Задумвалася на пачатку это як проста запісаць пэўную колькасць рамансаў супольных з Рыгорам Барадуліным, выдаць дыск, але дыск CD як фармат ён сыходзіць, і так я сам уже больш за 10 гадоў не карыстаюся такімі носьбітамі, практычна толькі вельмі рэдка. Хацелася ўсё-такі выдаць, і тады знайшоўся кампрамісны варыянт. Нібыта гэта і дыск, але ён укладзены ў кніжку. Але ж мала таго, што размясціць в этой кніжцы ноты, размясціць в этой кніжцы тэксты, это было б проста вельмі. Трэба нейкую разынку, разынка, шукаў разынку, а яна знайшлася проста сама з жыцця і знайшлася, таму што каханне там у 15, 18, 20, 30 гадоў, і нават там трохі і пазней, яно неяк нармальна, проста это такі ўзрост, у якім яно вельмі нармальна глядзіцца і нармальна ўзнікае, нармальна знікае, нармальна развіваецца. Пасля ўжо з'яўляюцца іншыя інтарэсы, так пра гэта забываюцца, больш помняць пра тое, што трэба вясной падрыхтаваць расаду для высадкі там на лецішчы, там яшчэ нейкія якія-то такія праблемы прыходзяць на змену каханню, больш такія простыя прывыкання паміж людзьмі. Але мне так падумалася, што ўсё-такі не ва ўсіх жа так. Многія і у 70, у 80, у 90 неяк так не перастаюць быць каханымі і не перастаюць кахаць. І таму мы дамовіліся з Джонам Кунстатарам, што ён пашукае у сябе
ён вельмі многа рабіў па Беларусі фотаздымкаў, прычым фотаздымкаў не нейкіх такіх, што ў студыях, так неяк са спецыяльным асвятленнем, са спецыяльнай падрыхтоўкай, а проста вёска, звычайныя людзі, звычайныя абставіны, прывычныя для гэтых людзей. І мы знайшлі вялікую колькасць такіх парачак такіх, якім ужо даўна пенсія наступіла. Нягледзячы ні на што, яны глядзяцца разам побач вельмі гарманічна, вельмі добра глядзяцца, і пацверджваецца тое, што жыццё, яно у любыя гады жыццё, і тое, што жывое ёсць у тым жыцці, яно бачна і яно прыгожа у любым узросце. Вось таму мы проста ўзялі і зрабілі такую падборку з такіх пар. Некаторыя з іх яшчэ памятаюць, як было за польскім часам. То есть вельмі сур'ёзна. Туды ж увайшло яшчэ і некалькі знаёмых людзей. Так, збольшага проста выпадковыя людзі, якіх Джон Кунстатар проста знаходзіў, проста праязджаючы праз вёскі, праз нейкія гарадкі невялікія, як ён любіць проста ездзіць і здымаць. Это цалкам натуральна, цалкам простыя людзі. Вось, і з такіх фотаздымкаў склалі мы кніжку. Мне не хапае вашай цішыні, у якой чуваць, як вейка ападае. Мне не хапае вашай вышыні, з якой знікае знічка маладая. Як светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі, маўчаць мне вашы вочы загадалі. Мне упэўненасці вашай не стае, мне не хапае вашага адчаю. Я забываю на гады свае і ва ўспамінаў смеласць пазычаю. Як светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі, маўчаць мне вашы вочы загадалі. Сваю нясмеласць некалі таіў і мроіў некім гэта значыць вамі. З крыніцы свойскай жаўрука паіў, каб ён звінеў над спраўджанымі снамі. Мне не хапае вас і толькі вас, ручны жаўрук даўно жыве ў блакіце. А вы мяне ці ўспомнілі хоць раз, як не лістом, хоць рэхам адкажыце. Як светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі, маўчаць мне вашы вочы загадалі. Шукалася назва, шчыра кажучы, не проста знаходзілася, і тое, што яна называлася «Каб аднойчы», для мяне гэта вельмі вялікі сэнс. Не толькі такі сэнс, што это тут то указанне такое, што толькі аднойчы в жыцці трэба пакахаць і ўжо так уже до конца, тут каб толькі аднойчы. Не, наадварот, каб хаця б аднойчы было у чалавека ў жыцці сапраўднае каханне. Просто і я ведаю такіх людзей, якія быццам бы і нейкія закаханасці былі, і нешта такое, і жаніліся, і дзеткі вырасталі, і быццам бы яны так это все. А
Я не бачыў у іх кахання, і бачыў разлік, бачыў усякія такія вот захапленні нейкія такія. А каханне оно сапраўды так не кожнаму даецца, і не для кожнага яно, уласна кажучы, існуе, яго трэба яшчэ неяк здабыць, яго трэба неяк. Ну, это вельмі такая тэма прыгожая і зусім не маленькая. Най на най на най на на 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 коні жарсці шалёныя, часам не зацугляныя, як крыніцы бяздонныя, не стареюць каханыя, як крыніцы бяздонныя, не стареюць каханыя. Веснавымі сцяжынамі ходзяць словы чаканыя, незямнымі жанчынамі узнікаюць каханыя, незямнымі жанчынамі узнікаюць каханыя. Най на най на най на на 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 лету ценнымі зорамі тени дзён зашаптаныя над сівымі прасторамі валадараць каханыя, над сівымі прасторамі валадараць каханыя. Не абрадзяцца льдзінамі хвалі раскалыханыя, застаюцца адзінымі, маладзеюць каханыя, застаюцца адзінымі, маладзеюць каханыя. Най на най на най на на най на най на най на на най на най на най на на най на най на най на на. Ну, ідэя напісаць колькі там романсаў узнікла где-то ў другой палове 90-х, калі мы пазнаёміліся з Рыгорам Барадуліным, і у размовах так высветлілася, што і ён хацеў бы, каб былі такія романсы, і я хацеў бы. Мне не ўдавалася напісаць такія тэксты, якія б адпавядалі жанру. А ён, ясна, што ён не займаўся напісаннем музыкі, калі это, музыка. Вось, калі это не сказаць проста матываў такіх, романсавых. Вось. І мы у размове толькі адзін аднаму маглі толькі зорку Венеру прызнаць нейкім чынам такім романсам, які цалкам адпавядае нашым з ім патрабаванням. Я не скажу, што мы дасягнулі, можа быць, такога ўзроўня, але так ці іначай было напісана вельмі многа, там больш 3 десяткаў такіх песень, і у альбомчык гэты увайшло іх роўна 20. Чаму роўна 20? Просто так я адбіраў і на 20 спыніўся. Там вельмі многа яшчэ такіх шчыгулаў. Напрыклад, адлік, пачынаецца, нумарацыя сторонак пачынаецца з 20 і сыходзіць да 1. А на дыску запісана ўсё наадварот. Это, просто нічога это асаблівага не азначае, просто мне падалося, што так будзе сімпатычна. Вось я і зрабіў. Я ввогуле люблю неяк што-то рабіць, калі то рабіць не абавязкова цалкам это падчыняцца павінна логіцы, але нейкім такім парывам, і атрымліваецца, бывае, што такі парыў атрымліваецца больш лагічны і прыгажэйшы, чымся калі кіруешся толькі логікай.
хараства, я верны ваш холоп, капрызаў вашых неадступны лёкай, і колькі навальніц не адгуло, мне не наблизиться до вас далёкай, і колькі навальніц не адгуло, мне не наблизиться до вас далёкай. Я ведаю, что и не ведаете вы, кто у вас одну нахабно закаханы, кто толькі думкаю об вас живы, и на крыжы милости укрыжаваны. Вы долан, як нябёсамі дзяцё, каб у прыгнечанай душы світала, і радуецца, як дзіцё жыццё, што на зямлю лагода завітала. Зірне на вас за рок забудзем ніх, без вас прыдворня уздыханцаў гіне, дак ведайце, што першым сярод іх я ваш халоп пакорнейшы, княгіня. Так было, что у нас была такая розница во ўзросце даволі сур'ёзная. 23 гады все-таки не одно пакаленне, мы розныя пакаленні, і таму нейкае стаўленне да кахання у нас магло не супадаць, таму што, скажем, ён пісаў свае вершы для таго, каб я пасля іх клаў на музыку, і смяяўся, што ён піша, калі піша романс, то яму так здаецца, што это все-таки не зусім романсы, а больш мемуары такія ён піша. Я так радаваўся, што ёсць яму што ўспомніць, і сам, калі спяваў это, то мог сказаць, што вот песня быццам бы і нічога, але я не до конца разумею, пра што гэта. Час прайшоў, цяпер я, можа быць, тое, што я тады разумеў не до конца, цяпер разумею, бо я яшчэ толькі дайшоў да таго ўзросту, у якім ён быў, калі мы пазнаёміліся. Вось даходжу роўна да таго ўзросту. І гэта вельмі цікава, таму што калі чалавек ёсць для цябе такім знакавым, калі ты так прыслухоўваешся да яго і бачыш яго нейкае такой інтарэс да цябе і хаценне яго даць табе нешта, але ты это атрымліваецца, што сапраўды бярэш толькі з цягам часу, калі больш-менш раўняемся мы ўзростам, раўняемся вельмі адносна, это праз нейкі час і несупадзення, захацелася сказаць, эпох, несупадзення такіх часовых такіх нейкіх. Мы ж існуем не толькі прасторы, а ва многім у часе, і час бывае розны, час мяняецца, час бывае больш лагодны, больш суровы такі. І мы нават не можам вызначыць, які зараз час. Зараз прасцей, як той анекдот, што адзін чалавек жаліўся другому, што яму вельмі дрэнна жывецца. Другі яму сказаў, каб ты супакоіўся, то я табе хачу сказаць, што бываюць чорныя палосы, а бываюць белыя ў жыцці. Вось, і так і разумее то ўсё так. Прайшоў нейкі тэрмін, зноў яны сустракаюцца, і той кажа, помніш, ты мне тлумачыў пра палосы, пра белыя, чорныя? Кажа, канешне, табе это дапамагло? Кажа, быццам дапамагло, але я так разумею, што тады была белая. Вось. Анекдот можа не зусім у тэму, але так ці іначай час праходзіць, і я разумею тое, што разумеў старэйшы за мяне чалавек тады, я пачынаю гэта разумець цяпер, але час уносіць свае папраўкі, уносіць свае карэктывы, і гэта
я задумаўся і вырашыў, што гэта вельмі добра. Надвор'е стомленой души прогнозу не подпарадкуецца, анёл спагады апякуецца, і смутны хмель лье ў каўшы, і смутны хмель лье ў каўшы. На сподзеў п'е душа з каўшоў, каб паступова праяснілася ўсё, што ў снах вясновых снілася, пакуль па стрэхах дождж ішоў, пакуль па стрэхах дождж ішоў. Душа прачнецца і наноў, няўдзячныя тлумяць клопаты, цвярозы дзень учыніць допыты, што там было ў краіне сноў, што там было ў краіне сноў. Душа прачнецца і наноў, няўдзячныя тлумяць клопаты, цвярозы дзень учыніць допыты, што там было ў краіне сноў, што там было ў краіне сноў. Ну, так здарылася, што сам Барадулін гэтага выдання не пабачыў, таму што планаваць мы яго пачалі толькі ў канцы 13-го года. Увогуле было там многа планаў, і яно яшчэ ў 13-м годзе яно не было такое, што яно ўжо ўсё пазачаргой, яно ўжо толькі вот зараз будзем гэта рабіць. Не, я яшчэ планаваў спачатку выдаць сваю кніжку, пасля кніжку выбранага з дыскам, дзе ён чытае свае вершы, вось, а пасля толькі гэту кніжку з дыскам таксама. Але часу не прыкажаш, і як зрабіў час, так зрабіў. Так што я сваю кніжку выдаў толькі пасля таго, як выдаў тых дзве. Ну, гэта была выдадзена ў 16-м годзе. Ну і пакуль я выконваў гэтыя абяцанкі, пакуль я выконваў гэтыя планы, ужо прайшло 5 гадоў, як з намі няма Рыгора Барадуліна. Вось, ужо неяк яны незаўважна для мяне праляцелі, і кажуць, што час ён праходзіць, час ён лечыць нібыта. Ну, мне здаецца, што, па-першае, я не лічу это тут такой хваробы, ад якой трэба лячыцца, але час не сцірае ўсё-такі тога, што другі час, які быў перад тым, тое, што ён нарабляе з намі. Вось, скажам, і калі так вот супадае неяк па жыцці, так нейкая такая прывязанасць узнікае, то ўжо яна не адвязваецца, па-мойму, ніколі, і знікнуць яно можа толькі з знікненнем так абодвух, скажем так, уже гэтых людзей. Вось. І это, ну, такое жыццё, што у нас было, мы прыгаварвалі такое, і нават хацелі кожны, каб напісаў верш са словамі «яшчэ не ўжо». Ну, от Барадулін напісаў, а я так і не напісаў, мяне яшчэ гэты верш наперадзе, і я думаю, што мне рана яшчэ яго пісаць, хаця час ідзе, але ён жа ж яшчэ і застаецца, дзякуй Богу.
Зорка босая ішла по зямлі, я хацеў купіць чаравічкі, толькі як згаварыцца калі у яе незямныя прывычкі. Зорка босая ішла па расе, і сляды яе не астывалі, і вятры слугавалі красе, халады ад яе адставалі. Зорка босая ішла нацянькі, бо спазніцца баялася дужа, дзе ступала цвілі васількі, дзе стаяла усміхалася ружа. Зорка босая ішла ў тумане, кладкай зыбкай над хітрай вадою. Зорка босая ішла да мяне, каб аднойчы назвацца табою.